питание. Ведаете, кто я? Ой, самый несчастный медведик у свете. Потому что со мной никто не хочет сябровать. Ой, что вы кажете? Хочет? После сегодняшних подей докладно не захочет. Просто я любимую цацку Буслика зламаў. Ой, яна з палічкі звалілася, калі я туды мячом трапіў. Але я не хацеў. Просто мяч паляцеў не туды. Ну, а потым я зламаную цацку пад палічку запхнуў. Аднак яна ўсё роўна тырчала. Ой, і Буслік яе заўважыць. Ой, а хто гэта зламаў майго коня? Да яшчэ і пад палічку заштурхнуў. Ну, Топа! Ось я ж казаў, сёння я страціў сябра. Топа, прывітанне. Прывітанне, Буслічак, прывітанне табе. Прывітанне. Але я не то хацеў сказаць, гэта... Гэта калыханка пачалася. Ты правільна ўсё зразумеў. О, і гледачы ўжо ля экрану сабраліся. Вітайся, ты ж выхаваны хлопчык. Добрый вечар, сябры. Хаця для мяне ён, шчыра кажучы, не вельмі добры. Вось бачыце, цацка моя любімая зламалася. Прызнавайся, Топа, ты яе зламаў. А што у цябе за цацка? Ты што, не бачыш? Конь. Ну, конь. І нічога ён не зламаны. Ай, Топа, перастань здзеквацца. Ты што, не бачыш, што конь без ног? Ды не ламаў я твою цацку. І ў пакойчыку маім не быў. Быў. І мячом у палічку не трапляў. Твой мяч, між іншым, там зараз на падлозе і ляжыць. А вось у палічку мяч дакладна не трапляў. Прынамсі, ніякай палічкі я ў тваім пакойчыку не бачыў. Як не бачыў? Яна ж даволі вялікая, і на ёй шмат чаго ляжыць і стаіць. Вунь, цацка моя любімая стаяла. Буслік, я клянуся, ніякай палічкі ў цябе ў пакойчыку не было. О, там была толькі сцяна. Сцяна? Ну так, я па ёй мячыкам і стукнуў толькі разок. А на мяне невядома адкуль твой конь і зваліўся. Я ад нечаканасці злавіць яго не паспеў, напалохаўся, мяч пакінуў і сюды прыбег. Топа, хлусіць дрэнна. Гэта чыстая праўда. Я зразумеў, у чым справа. Цікава, і ў чым жа? Твоя палічка на некаторы час стала нябачнай. Топа, што ты Я выдумляеш? нічога не выдумляю. Гэта такія складаныя тэхналогіі. Ну, магчыма, іншапланетныя, якія на некаторы час робяць бачнае нябачным. А навошта рабіць бачнае нябачным? Дык гэта ж вельмі проста. Калі ідзе касмічны бой, каб у карабель не трапілі лазерныя зброі, яму неабходна час ад часу станавіцца нябачным. Нешта падобнае я чуў. Але пры чым тут мой пакойчык? А вось гэтага я не ведаю. Можа, Эліна, які свой касмічны прыборчык там у цябе пакінула і не выключыла. Таму ён час ад часу і робіць тваю палічку нябачнай. Эліна сапраўды прыходзіла да мяне учора. Ну, вось прычына і знайшлася. І ў тым, што твой конь зламаўся, я не вінаваты. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядулечка, дабрадзей. Салют. Ой, Бусличек. Ой, твоя любимая цацка сломалась. Ой-ой-ой. А як так вышло? Выпадкова, дзядулечка. Топа з мячыкам гуляў, які ў маю палічку, дзе конь стаяў, трапіў. Топа, мы ж дамаўляліся, што ў пакоі з мячыкам ніхто не гуляе. Да я і не гуляў. Ну так, адзін разок аб сцяну мячыкам стукнуў. О, нічога не разумею. Топа кажа аб сцяну, Буслік, што мячык трапіў у паліцу. Зараз я вам, дзядулечка, ўсё растлумачу. Справа ў тым, што ёсць такія іншапланетныя тэхналогіі, якія бачныя на некаторы час могуць зрабіць нябачным. Ой, цікава, цікава.
Топа, калі разок стукнув по м'ячику, трапив у палічку, якую той момент не бачив. Так і було. Ой, складана як. Космічні технології. Складана, але магчима. А вот что я скажу, Буслик. Я принес трошки цукерок. Вырашыў пасля вячэры разом з вами солоденьким паласавацца. Збегай, калі ласка, і прынясі кубачкі. Будзем разом чай піць. З задавальненнем я зараз. Ой, і Топа кудысьці знік, а я і не заўважыў. Як гэта знік? Я тут. Калі Топы няма, падзялю цукеркі паміж сабой і Буслікам. Гэта яму, а гэта мне. Другую яму. Дзядулечка, а мне? Ой, здаецца, чую голас Топы, а нікога не бачу. А калі Топы няма, яму і цукеркі не патрэбныя. Ды тут я, дзядулечка. Я таксама цукерак хачу. О, гэта, напэўна, нейкія іншапланетныя тэхналогіі. Голас ёсць, а Топы няма. Дзядулечка, ніякіх тэхналогій не існуе. Гэта я проста над Буслікам пажартаваў. А? Хто над кім пожартаваў? Ды я над табой. Ну, я выпадкова зламаў твою цацку і прыдумаў гэтую гісторыю з бачным-нябачным. А цяпер дзядуля робіць выгляд, што мяне не заўважае і цукеркамі не хоча частаваць. Вось, Топачка, ты праўду і сказаў. А зараз трэба яшчэ нешта сказаць. Ведаю, Ну-ну. ведаю. Ой, Буслік, прабач, калі ласка. Я выпадкова разбіў твою цацку. Эх, прабачаю. Што ж рабіць? А я папрашу дзядулечку, і мы разам з ім твайго коня адрамантуем. І ён яшчэ як паскача, і га-га! Ой, у гэтай справе я абавязкова дапамагу. Вось як добра ўсё атрымліваецца. Ну, тады давайте чай піць з цукеркамі і мульцік глядзець. Глядзім мультфільм. Ну вось, а зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. А цацку адрамантуем заўтра? Ой, абавязкова. Тады дабранач усім. Добрай ночы, сябры. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом
засинай.